Янка Купала вельмі любіў рабіць людзям нешта прыемнае. У тым ліку Петрусь Броўкаў згадваў у сваіх успамінах, як аднойчы Купала, прыехаўшы з Кіславодску, і завітаў да Броўкаў на іх кватэру на вуліцы Чырвонаармейскай. Гэта прыкладна 1939-1940 год. Як вызначыў Петрусь Броўка, што ў той час яго сыну Юрыку было каля 3 год. Купала завітаў да іх. Ну і, канешне, Алена Михайловна, як і кожная маці, яна распавяла пра поспехі іх сына. А таксама зазначыла, што зараз у яе клопат. Яна ніяк не можа знайсці недзе валёнашкаў для Юрыка. Купала гэта запомніў, недзе праз тыдзень ці 2, як зазвычай сам Петрусь Броўка. Ён прыехаў з Масквы і таксама завітаў на Чырвонаармейскую вуліцу да сям'і Броўкаў. І прывёз у падарунак цудоўныя маленькія валёнашкі. Сям'я вельмі ўзрадавалася, а больш за ўсіх, канешне, быў рады сам Купала, які нават загадаў малому Юрыку апрануць валёнашкі і пабегаць у іх па хаце. Вось такі незвычайны падарунак зрабіў ён для сям'і Броўкаў.